сон. Ён займае траціну нашага жыцця. Але ці разумеем мы, што такое сон? 2000 год таму назад Гален, адзін з выбітных медыкаў антычнасці, прапанаваў ідэю, што калі мы не спім, рухачая сіла мозгу, яго сок, перацякае ва ўсе іншыя часткі цела і ажыўляе іх, але мозг пры гэтым высыхае. І што калі мы спім, гэтая вадкасць, якая напаўняе ўсе астатняе цела, вяртаецца назад і напітвае вадкасцю мозг і абнаўляе розум. Зараз гэта гучыць як бязглузднасць, але Гален проста спрабаваў патлумачыць сон, тое, што мы робім кожную ноч. Са свайго досведу мы ведаем, што калі мы спім, наш розум ачышчаецца, і калі не спім, розум робіцца мутным. Зараз мы ведаем пра сон нашмат больш, чым у часы Галена. Але мы ўсё яшчэ не зразумелі, чаму менавіта сон з усіх актыўнасцяў мае такую неверагодную аднаўляючую функцыю для мозгу. Я распавяду пра апошнія даследаванні, якія могуць праліць святло на гэта. Апынулася, што сон можа быць гэткім выдатным дызайнерскім рашэннем самых базавых патрэбнасцяў мозгу. Унікальная функцыя мозгу, якая дазваляе спраўляцца з высокай нагрузкай пры абмежаваных рэсурсах, тое, што вылучае яго з астатніх органаў. Амаль усе біялагічныя працэсы, што мы назіраем, падобныя да шэрагу праблем і іх рашэнняў. Першая праблема, якую мусіць вырашыць кожны орган, гэта сталая пастаўка пітаючых рэчываў у кожную клетку цела. Гэта асабліва істотна для мозгу. Яго высокая электрычная актыўнасць выкарыстоўвае чвэрць энергіі цела. Хаця ён і займае толькі 2% вагі цела. Такім чынам, крываносная сістэма вырашае праблему пітання, пасылаючы крываносныя сасуды несці пітаючыя рэчывы і кісларод у кожны куточак цела. Вы можете бачыць гэта на відэа. Тут паказаныя сасуды ў мозгу жывой мышы. Яны ствараюць складаную сетку, якая запаўняе ўвесь аб'ём мозгу. Яны пачынаюцца на паверхні мозгу, пранікаюць уніз у саму ткань, распаўсюджваюцца і дастаўляюць пітанне і кісларод у кожную клетку мозгу. Кожная клетка патрабуе пітальных рэчываў, і, адпаведна, кожная ўтварае адходы, як пабочны прадукт. І чыстка гэтых адходаў з'яўляецца другой базавай праблемай, якую мусіць вырашыць кожны орган. На гэтай дыяграме лімфатычная сістэма цела, якая вырашае гэтую патрэбу. Гэта другая паралельная сетка сасудаў, якая цягнецца па ўсім целе. Яна ўсасвае пратэіны і іншыя адходы з прасторы паміж клеткамі, збірае іх і выкідае у кроў, каб пазбавіцца ад іх. Але калі вы уважліва паглядзіце на гэтую дыяграму, вы ўбачыце нешта дзіўнае. Калі мы зазірнем у галаву гэтага хлопца, сярод іншага вы заўважыце, што ў мозгу няма лімфатычных сасудаў. Але такога не можа быць, так? У сэнсе мозг – гэта інтэнсіўна працуючы орган, які мусіць утвараць адпаведную колькасць адходаў, якія трэба эфектыўна прабіраць. Але ў ім няма лімфатычных сасудаў. Гэта азначае, што спосаб, якім ачышчаецца ўсё цела, не працуе для мозгу. Тады як мозг вырашае праблему ачысткі? З гэтага, падавалася, простага пытання наша група пачала сваю працу. Тое, што мы пабачылі, пакуль мы прабіраліся ў глыб мозгу, унізе сярод нейронаў і крываносных сасудаў, гэта рашэнне праблемы ачысткі мозгу ад адходаў, якое было сапраўды нечаканым. Яно было своеасаблівым, але ў той жа час цудоўным. Дазвольце распавесці аб гэтым. Мозг мае басейн чыстай празрыстай вадкасці, якая называецца спінамазгавая, ці СМВ. СМВ запаўняе прастору наўвакол мозгу, адходы з унутранай часткі мозгу трапляюць у СМВ, якая выкідваецца ў кроў разам з адходамі. Падобна да лімфатычнай сістэмы, так? Але што цікава, вадкасць і адходы знутры мозгу не проста выпадкова прасочваюцца ў гэтыя басейны з СМВ. Замест гэтага існуе спецыяльная сцёкавая сетка, якая арганізуе і забяспечвае гэты працэс. Вы можете бачыць гэта на відэа.
Тут ізноў паказаны мозг жывой мышы. Квадрат злева паказвае, што адбываецца на паверхні мозгу, а квадрат справа паказвае, што адбываецца пад карой мозгу ўнутры саміх тканяў. Крываносныя сасуды афарбаваны ў чырвоны, а СМВ, якая акружае мозг, у зялёны. Нас здзівіла, што вадкасць звонку мозгу не застаецца звонку. Наадварот, СМВ пампуецца назад у мозг і скрозь яго, па вонкавых сценках сасудаў. І калі яна пранікае ўніз у мозг, па вонкавых сценках сасудаў, яна насамрэч дапамагае чысціць і прыбіраць адходы з прасторы паміж клеткамі мозгу. Калі падумаць, выкарыстанне вонкавых сценак сасудаў гэткім чынам — гэта сапраўды разумнае рашэнне. Бо мозг акружаны цвёрдым чэрапам і шчыльна ўкамплектаваны клеткамі, таму для яшчэ адной сістэмы сасудаў, як лімфатычная, няма месца. Крываносныя сасуды цягнуцца ўніз ад паверхні мозга і дасягаюць кожнай клеткі, што азначае, што вадкасць, якая цыркулюе звонку гэтых сасудаў, мае лёгкі доступ да ўсяго аб'ёму мозга. Таму насамрэч гэта сапраўды разумны спосаб выкарыстоўваць адну сістэму сасудаў крываносных з іншай мэтай. Яны бяруць на сябе функцыю другой сістэмы сасудаў, лімфатычнай. Так што яна робіцца непатрэбнай. Здзіўляе тое, што аніводны іншы орган не мае такой сістэму ачысткі прасторы паміж клеткамі ад адходаў. Гэты спосаб суцэльна унікальны для мозга. Але найбольш здзіўляе тое, што ўсё гэта, усё, пра што я вам толькі што распавёў, уся гэтая цыркуляцыя вадкасці ў мозгу адбываецца толькі калі чалавек спіць. Відэа злева паказвае, як шмат СМВ перасоўваецца праз мозг жывой мышы, калі яна не спіць. Амаль нічога. А ў той жа жывёле, калі мы крыху пачакаем, пакуль яна засне, мы пабачым, што СМВ бяжыць праз мозг, і мы заўважым, што ў той жа час, як мозг засынае, самі клеткі мозга, падаецца, памяншаюцца і ствараюць прастору паміж сабой, якая дазваляе вадкасці прасачыцца туды і вычысціць адходы. Такім чынам, Гален мог быць насамрэч на правільным шляху, калі ён пісаў пра вадкасць, якая цячэ праз мозг, калі чалавек засынае. Нашае даследаванне на 2000 год пазней мяркуе, што адбываецца так. Калі мозг не спіць і знаходзіцца ў самай актыўнай фазе, ён адкладае ачыстку прасторы паміж клеткамі ад адходаў на потым. І калі ён засынае, яму не патрэбны быць такім актыўным. Мозг пераключаецца на, так бы мовіць, рэжым ачысткі і ачышчае прастору паміж клеткамі ад адходаў, якія накапіліся за дзень. Гэта нагадвае, як вы ці я адкладаем прыборку падчас працоўнага тыдню, калі ў нас няма на яе часу, і спрабуем нагнаць час і зрабіць усю патрэбную прыборку на выходных. Я шмат казаў пра ачыстку ад адходаў, але я не ўдакладніў, што гэта за адходы, ад якіх мозгу трэба ачышчацца падчас сну, каб быць здаровым. Пабочны прадукт, які разглядаюць апошнія даследаванні, гэта амілоід-бета, пратэін, які ўвесь час выпрацоўваецца ў мозгу. Мой і ваш мозг выпрацоўвае яго наўпрост зараз. Але ў хворых на Альцгеймера амілоід-бета накапліваецца, забівае прастору паміж клеткамі і не ачышчаецца, як патрэбна. І менавіта гэтае скапленне амілоід-бета могуць быць адным з ключавых крокаў у развіцці гэтай страшнай хваробы. Мы палічылі, як хутка амілоід-бета вычышчаецца з мозгу, калі ён не спіць і калі ён спіць. Мы пабачылі, што сапраўды амілоід-бета ачышчаецца ў разы хутчэй, калі мозг спіць. Такім чынам, калі сон — гэта частка вырашэння праблемы ачысткі мозга ад адходаў, гэта можа рэзка змяніць нашае ўяўленне пра ўзаемасувязь паміж сном, амілоід-бета і хваробай Альцгеймера. Серыя апошніх клінічных даследаванняў паказвае, што сярод пацыентаў, у якіх яшчэ не развілася хвароба Альцгеймера, пагаршэнне якасці сна і яго даўжыні звязана з большай колькасцю амілоід-бета, што накопліваецца ў мозгу. Хаця трэба зазначыць, што гэтыя даследаванні не даказалі, што недахоп сну ці кепскі сон вызываюць Альцгеймера.
Яны даводзяць, што калі мозг не ачышчаецца ад адходаў, напрыклад, ад аміноід бета, гэта можа ўнесці свой уклад у развіццё такіх хваробаў, як Альцгеймер. Такім чынам, гэтыя новыя даследаванні кажуць нам, што адна рэч пра сон, пра якую вы ўсе ўжо ведалі, якую нават Гален разумеў, што ён абнаўляе і ачышчае розум, насамрэч можа быць разгадкай таго, для чаго нам сон. Глядзіце, вы і я спім кожную ноч, але наш мозг ніколі не адпачывае. Калі нашае цела нерухомае, а розум вандруе дзесьці ў снах, цудоўны механізм мозга ціха і старанна працуе над ачысткай і абслугоўваннем гэтай неверагодна складанай машыны. Як прыборка дома, гэтая брудная і няўдзячная праца, але адначасова істотная. Калі вы не будзеце прыбіраць кухню ў сябе дома цэлы месяц, вельмі хутка ў вашым доме стане немагчыма жыць. Але несвоечасовая прыборка мозгу можа прынесці значна больш сур'ёзныя наступствы, чым няёмкасць ад бруднай сталешніцы. Бо ад ачысткі мозга залежыць здароўе і функцыянальнасць розума і цела. Таму разуменне гэтых самых базавых ачышчальных функцый мозгу сёння можа згуляць галоўную ролю ў прадухіленні і лячэнні ментальных хваробаў заўтра. Дзякуй. Агучана пры падтрымцы кампаніі Велком.